Гомельская больница хуткай медицинской дапамоги становится центром прыцягнення перадового вопыту. У аперацыйнай сёння Александр Ладыгин, хирург з Санкт-Петербурга, знаёміць беларускіх урачоў з ECG-візуалізацыяй тэхналогіі, якая у питерских клиниках бытуе уже не першы год. Независимо от того, ECG у нас не ECG, мы все равно начинаем с анатомических привычных нам ориентиров, карман Гартмана, борозда Ревелье. И мы должны, независимо ни от чего, критерии Страсберга отработать. Значит, что мы видим? Ниже покажет, если ассистент. Мы видим прокрашенный проток. Той самы прафарбаваны участак, які бачаць спецыялісты, індацыянін зялёны. Чароўны інгрэдыент, які робіць ECG-візуалізацыю такой эфектыўнай. Прэпарат уводзіць у арганізм, і ён пачынае свяціцца ў лімфатычных вузлах, жоўцевых пратоках і крывяносных сасудах. Але ўбачыць гэтае свячэнне неўзброеным вокам немагчыма. Для гэтага патрэбна спецыяльная апаратура. У гомельскай аперацыйнай яна з'явілася. Расійскае абсталяванне, якое дазваляе хірургам бачыць тое, што раней было ўтоена. На беларускай зямлі такую методыку прымянілі ўпершыню. Галоўная задача сучаснага падыходу – зрабіць хірургію максімальна бяспечнай і знізіць летальнасць пасля аперацыі. Дакрануцца да тэхналогіі змаглі не толькі прысутныя ў аперацыйнай. Унікальная аперацыя прайшла ў выглядзе майстар-класа, дзе пытанні ад калег былі нормай. Магчыма, ECG-візуалізацыя не стане стандартам заўтрашняга дня, але імкненне да больш бяспечнай і дакладнай хірургіі – гэта нязменны прыярытэт беларускай медыцыны. Кожны новы метад, новая тэхналогія, асвоеная беларускімі ўрачамі – гэта яшчэ адна магчымасць зрабіць больш для здароўя наших громадян. Татьяна Пимененкова, Сергей Калацей, Александр Чернышевич, телерадиокомпания «Гомель».